Дарагія праваслаўныя беларусі, шчыра віншую вас з раством. Думаючы пра гэта светлае свята, я ўспамінаю дзве іконы. Абраз Маці Божай Жыровіцкай, які я бачыла яшчэ ў школе, і таксама абраз Маці Божай Вострабрамскай, які я ўбачыла ў мінулым годзе ў Вільні. У Вострай браме я заўважыла, што маці на гэтай выяве без сына. Яе рукі складзены ў абдымкі. У іх магло б быць дзіця, але дзіцяці няма. Гэты святы і пакутны вобраз адбіваецца ў шматлікіх лёсах нашых суайчыннікаў. Не можа абняць свайго сына маці 20гадовага палітычнага вязня Артёма Баярскага. Артём – праваслаўны вернік. Ён мае законнае права на сустрэчу са святаром, але святара да яго не пускаюць. Вольга Северынец таксама не можа абняць свайго мужа Паўла, які апынуўся за кратамі літаральна ні за што. Алену Маўшук, асуджаную на 6 гадоў калоніі, не могуць абняць 3 яе дачушкі. Не могуць абняцца святар Сергій Рызановіч, яго жонка Любоў і іх сын Павел, якім інкрымінуюць удзел у тэрарыстычнай суполцы. І ўжо ніколі на зямлі не абдыме свайго сына мама Рамана Бандарэнкі, мастака, які калісьці распісваў сцены памяшкання ў Жыровіцкім манастыры. Людзі ў Беларусі пазбаўленыя пачуцця бяспекі. Ніхто не можа быць упэўнены ў тым, што заўтра да яго не ўломяцца ў дом, што яго самога ці блізкіх не затрымаюць на вуліцы. Святы на нашай радзіме – гэта святы з болем у сэрцах. Тыя, хто застаўся, не могуць сабрацца за адным сталом са сваякамі, якія выехалі з краіны ў пошуках паратунку ад рэпрэсій. Зло наступае на чалавечыя лёсы. Але для таго і святкуецца штогод Раство Хрыстова, каб мы памяталі. Злу ўжо вынесены прысуд. Зло не мае сэнсу, не мае перспектывы, не мае будучыні. Яно будзе пераможана. І зараз вельмі важна пра гэта памятаць і заставацца на баку дабра і праўды. І я веру, што нашымі агульнымі намаганнямі сем'і беларускіх палітвязняў з'яднаюцца. У Беларусі будзе адноўлена павага да годнасці і правоў чалавека. Наша краіна залечыць раны і адродзіцца да новага жыцця. Са святам вас!